Прывітанне, гэта 16 выпуск кухні Фаланстера. Мы ў штаб-кватэры, з вамі вялікі біт, пачынаем. У сённяшнім выпуску вялікі пералік навінаў. Я вось зараз вам іх начытаю, каб вы ведалі. Так, гэта значыць, што такое пратакол HTTPS у фаланстараўскіх умовах, IOS акрэдытацыі, што мы збіраемся з ёй рабіць. Далей ідзе, як мы уступалі паўторна ў шэрагі маладых піратаў Еўропы, навіны вікіфікацыі, якая ўжо ідзе даволі працяглы час. Зноў падымем тэму Creative Commons і апошнія навіны з гэтых палеткаў. Таксама, ну ўсё, на гэтым усё будзе, і але гэта даволі вялікі пласт навінаў, што адбывалася ў Фаланстары за апошнія два месяцы, таму што мы з вамі былі на сувязі у канцы кастрычніка, дык панеслася. Значыць, самая гарачая навіна гэта ўвядзенне пратакола HTTPS на інфраструктуры Фаланстера. Што значыць HTTPS для карыстальнікаў? Гэта значыць, што заходзячы на сайт і іншае прыкладанне Фаланстера, трафік увесь зашыфраваны, як сыходзячы, так і ўваходзячы. Гэта функцыя больш карысна менавіта для ўдзельнікаў Фаланстера, якія карыстаюцца прыватнай прасторай. Вось. Таму, дарэчы, гэта функцыя працуе ў бета-тэсце да сярэдзіны студзеня. Пасля мы спадзяемся, што ўсё адладзілі і ў пастаянку будзе працаваць. Мы карыстаемся так званымі сертыфікатамі, свабоднымі сертыфікатамі LessonScript. Вось, і раім вам паспрабаваць гэта таксама. Другая навіна гэта IOS акрэдытацыя. IOS акрэдытацыя гэта еўрапейская валанцёрская служба IOS. Зараз Фаланстер можа адпраўляць і прымаць валанцёраў з Еўропы, краінаў Еўрапейскага саюза. Вядома, пакуль мы даследуем, як гэта можна выкарыстаць на карысць радзімы і вядома, без вось гэтага такога шалёнага спажывецкага адтоку мазгоў з краіны. І каб яно ўсё адпавядала місіі Фаланстера, гэта значыць тэхналогіі дапамагаюць грамадству. Будзем думаць, што як рабіць акрэдытацыю ў нас да канца 2019 года. Так, значыць, наступная навіна гэта ўступленне ў шэрагі маладых піратаў Еўропы. Гэта ўжо паўторнае ўступленне, шлях да гэтага ўступлення атрымаўся на гэты раз таксама цярністы, таму што амбасада Нямеччыны не дала візу двум удзельнікам ад Беларусі, і таму мы прымалі удзел удалена праз Mumble, дзе і адбылося ўступленне Беларусі, Фаланстера канкрэтна, ў арганізацыю маладых піратаў Еўропы. Сёння яны складаюць так званыя актыўнасці на наступны год, яны перапоўнены розным нетворкінгам. Шчыра кажучы, калі не абазначыць пэўную мэту, гэты нетворкінг нагадвае турыстычная агенцыя «Маладыя піраты Еўропы», таму мы будзем удзельнічаць у планаванні і задаваць пэўны больш сэнсу гэтай актыўнасці. Варта адзначыць, што на заяўку на падарожжа, вось на сустрэчу, на якую нам не ўдалося трапіць, было каля 30 заявак ад беларускай супольнасці, якая падтрымлівае пірацкі рух. Будзем верыць, што Беларусь зараз мае вялікі пірацкі патэнцыял. Наступная навіны вікіфікацыі. Значыць, што зараз адбываецца? Не працягваюцца. Мы пачалі актыўна супрацоўнічаць з грамадзянскімі курсамі беларускай мовы, якія называюцца «Мова на новай» і адбываюцца не толькі, магчыма, як вы ведаеце, у Мінску, але і ў шэрагу розных гарадоў. Мы наведвалі такія гарады, як Бабруйск, ладзілі там лекцыю, і Маладзешна. Таксама працягваецца вікіфікацыя у проста ў больш свабодным рэжыме. Апошняе вось падарожжа было ў Гародню, дзе давялося паразмаўляць са студэнтамі і натхніць іх на вікіактыўнасці. Вядома, сёння студэнты больш як спажыўцы свабодных ведаў, але ёсць добрыя прыклады, калі яны ўжо пачынаюць, тым больш мясцовы выкладчык гісторыі будзе гэтаму, ну, у сялякі выпадку ён быў вельмі актыўны, каб садзейнічаць гэтай інтэграцыі.
І апош да саме такое гарачае тое, што значыць, вось ужо наступным тыдні мы едзем зноў Крулюшчыну, дзе Крулюшчына гэта аграгарадок у Віцебскай вобласці, дзе будзе адбывацца майстар-клас для вучняў сярэдняй школы, і мы будзем спрабаваць іх пагрузіць у вялікі свет вікі-супольнасці. Тэма Creative Commons. Гэта наша даўняя тэма. Як вы ведаеце, Фаланстер з'яўляецца афіцыйным філіялам Creative Commons у Беларусі. Мы прасоўваем і ідэю Creative Commons, адкрытасці і свабоднасці ведаў і кантэнта. У тым ліку нам цікава большае пашырэнне мясцовай беларускай супольнасці і прыняццёвасць гэтых адкрытых стандартаў. 3 тыдні назад, у канцы лістапада, адбылася сустрэча беларускага філіяла і украінскага філіяла, дзе мы стваралі так званыя дапаможнікі для блогераў і для грамадскіх арганізацыяў. У чым сэнс гэтых дапаможнікаў? Перш за ўсё, дапаможнікі закліканы распавесці і прапанаваць пэўны сцэнар, як грамадскія ініцыятывы могуць інтэграваць з ліцэнзіі Creative Commons, або стаць, іншымі словамі, стаць адкрытымі па частцы кантэнта для іншых на сваіх вэб-сайтах. А таксама дапаможнік тычыцца і блогераў. Вось, на сёння ёсць вікі-версія, якую можна прачытаць ужо і адрэфлексаваць на сайце. Мы ў бліжэйшы час спадзяёмся яе пусціць пілотам сярод іншых ініцыятываў. Вядома, што гэта актыўнасць не абмяжоўвалася. Мы ўдзельнічалі ў канцы кастрычніка ў тыдні адкрытага доступу, дзе разглядалі пытанні даступнасці заканадаўства ў Беларусі. А таксама адбылася лекцыя, вельмі цікавая лекцыя, прысвечана капірайту і творчасці, якая ладзілася сумесна з актывістамі Фіальты. Гэта тое, што па частцы, вядома, вам падаецца, што вось усе гэтыя навіны, гэта пэўна такая справаздачнасць, тое, што мы рабілі для вас, для грамадства, але вельмі шмат у чым гэта наша рэфлексія, што мы, як мы робім, што мы наогул зрабілі, таму што часам гэта вельмі вельмі актыўна. Дык вось, пераходзім на наступныя навіны. Наступныя навіны насамрэч у нас ужо заканчваецца выпуск. Мы вось вычарпалі ўсе навіны. 16-ты выпуск падыходзіць да завяршэння, але навіны засталіся вельмі шмат, якімі я вас не буду сёння перагружаць. Гэтыя навіны пра лічбавыя майстэрні, гэта такі вялікі пласт таго, што можна распавесці, як мы сумаўляемся з ініцыятывамі, з валанцёрамі, з рознымі арганізацыямі, як грамадскімі, так і камерцыйнымі, падчас развіцця лічбавага валанцёрства. Таксама важная навіна, як будзе, мы спадзяёмся, наступны раз урэшце скончыцца пілотнае выпрабаванне інтэграцыі Вікі для адмысловых групаў студэнтаў БДУ. Таксама ёсць навіна, ага, эпіка, на гэтым тыдні, на пачатку гэтага тыдня, 13 снежня, адбывалася сустрэча, штогадовая сустрэча Фаланстера, дзе мы абмеркавалі вельмі шмат цікавостак будучага развіцця, у тым ліку развіцця самафінансавання Фаланстера ў наступным годзе. Вядома, мы не кажам, што развітваемся. Па-першае, ужо дзесьці маячыць у галавах у сувязі з апошнімі падзеямі, у галавах вечарына, якая будзе называцца пірацкая вечарына, прывітанне Тор. Таму заходзьце і запаўняйце анкетку. Мы ўсіх, хто запоўніць, запросім, ці проста пішыце нам на e-mail, запросім на гэту вечарыну. І таксама мы вас запрашаем, уступайце ў рады фур'є, бо перад вамі адкроецца Гільбертава прастора з шматлікімі пытаннямі, якіх насамрэч будзе шмат больш, чым адказаў. З вамі быў вялікі біт, гэта быў 16-ты выпуск, ён завяршыўся. Да сустрэчы на кухні Фаланстера.